Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Нягледзячы на тое, што вот троху затрымаліся, за што прыносім свае прабачэнні, тэхнічныя моманты здараецца, але гэта ніяк не ўплывае на нашае меркаванне і актуальнасць тэмаў, якія мы будзем абмяркоўваць разам з маімі госцямі. У мяне сёння на сувязі па зуме, на жаль, не ў студыі, але тым не менш прыемна ўсё адно бачыць прадстаўніца па справах моладзі і студэнцтва аб'яднанага пераходнага кабінета Маргарыта Ворыхова. Прывітанне, Марго. Прывітанне. І былая палізняволеная дэлегатка каардынацыйнай рады ад фракцыі моладзевы наступ, менеджерка ініцыятывы Палец ЗЭК-МИ Алана Гебрымарыям. Прывітанне, Алана. Вітаю. Алана, давай мы спачатку вот такой тэхнічна, момант знаёмства с Марго, хоть мы уже и не першы раз сустракаемся в эфиры, тым не менш менавіта у такой іпастасі, як прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінета, яна у нас упершыню, і таму Маргарыта, ўсё ж таки прызначэнне гэта, ці вот як это, наколькі гэта чакана, нечакана, ты сама вось до гэтага шла, до гэтых вершыняў свайго, як это правильно сказать, поспеху такого, ці што гэта і якія мэты перад сабой ставіш менавіта на гэтай пазіцыі? Дзякуй шчыра за пытанне. Я зрабіла такую ремарочку про тое, што сёння будзе слуханне у каардынацыйнай радзе менавіта па прызначэнні мяне на гэтую пасаду, то бок яшчэ не прызначана. Выконваючая абавязкі, да? Так, на дадзены момант так. Але я бы так азначыла, што менавіта нічога так моцна не змяняецца, таму што я як займалася справамі моладзі на працягу апошніх 7 год, так і займаюся, так і планую займацца ў аб'яднаным пераходным кабінеце. Змяняецца назва, змяняецца дасяг да стейкхолдераў, так, але менавіта мне так падаецца, і як падаецца таксама нашай фракцыі УКР, гэта такая вельмі натуральная працягласць працы, якую і я, і моя каманда рабілі на працягу апошніх год. Ну і ўсё ж таки, я ў свой час любіў задаваць пытанне розным чыноўнікам, ну, напрыклад, той, хто там станавіўся дэпутатам палаты прадстаўнікоў, типа там, вот які законапраект, вот вы б хацелі распрацаваць першым. Вот што першае, ты б хацела якую ініцыятыву прасунуць, якое там пытанне паспрабаваць вырашыць, вот што найбольш актуальнае? Зараз з самага актуальнага гэта менавіта тое, з чым стыкаюцца зараз студэнты ў Польшы, якія падаюцца ва універсітэты, то бок яны не могуць падавацца без актуальнага сертыфіката ЦТ. І мы займаемся зараз гэтай праблемай, мы яе вырашаем зараз і паспрабуем дабіцца нейкага станоўчага результату. Ну а пасля менавіта фокусам маёй працы будзе таксама супраца з арганізацыямі і актывістамі і моладзю, якая знаходзіцца ў Беларусі. Мне падаецца, і нам падаецца, што з імі зараз не так шмат супрацы, і нам бы хацелася гэта пашырыць. Але таксама буду працягваць працу над тым, каб дазваляць моладзі атрымоўваць дасяг да ВНУ у Еўропе, пашыраць вось гэта дасяг да магчымасці, якія ёсць зараз у Еўропе, каб вось эту альтэрнатыву даваць рэжыму. Алана, я найперш да цябе, як да дэлегаткі каардынацыйнай рады звярнуся. Я учора чытаў вечарам чат каардынацыйнай рады, і там вот Анжеліка Мельнікова выклала вось гэтую праграму на сёння, што вот будуць слуханні, і прыйшлі і там сказалі: а як это так? Сёння нам паведамляеце, што заўтра будуць слуханні, няма калі падрыхтавацца, няма калі пачытаць, няма калі вывучыць гэтыя усе ваши біяграфіі і гэтак далей. Наколькі ўсё ж таки гэта справядлівая заўвага, і ці можна лічыць, што вот, скажем, моладзевым наступам гэта такі вот на замшэлыя традыцыі беларускіх дэмсілаў, скажем, з'яўлення Марго у палітыцы, вот гэты рух, гэтае заняццё такіх вось пазіцый? Я думаю, что агулам про любые такие процессные речи трэба паведамляць загадзя. Ну, гэта маё асабістае меркаванне. Я у працы прытрымліваюсь гэтага. Канешне, павінен быць прапісаны рэгламент, тому што гэта не проста нейкія дамоўленасці паміж маленькай камандай. Гэта цэлая структура, якая толькі пачынае сваю дзейнасць па сутнасці. Зараз ствараюцца камісіі, зараз абмеркаванні па розных, у тым ліку вострых пытаннях адбываецца, зараз наладжваюцца сувязі паміж фракцыямі.
приціраюцца людзі з рознымі меркаваннямі у тым ліку. І я думаю, што просто еще не прынят вось той самы, не ведаю, рэгламент гэтай камунікацыі до конца. Ён быў прапанаваны, павінен, я думаю, што ён будзе прыняты, і тады будзе легчэй увогуле разумець, калі і як пра гэта паведамляць. А наконт агульнага паседжання, пра гэта ведаюць все чальцы, чаліні каардынацыйнай рады. У нас раней было ўжо апублікавана і прапанавана рабіць гэта аўторак увечары, по-моему, 18 по ЦЭТ, да, по цэнтральнаму часу. І гэта было, за гэта галасавалі людзі, і большасць абрала гэты час, то бок гаварыць, што людзі не ведалі, што сёння будзе агульнае паседжанне, напэўна, неправільна, а вось калі паведамляць пра менавіта протокол, да, паседжання, што будзе на гэтым паседжанні, конечно, гэта трэба зафіксаваць, каб гэта было загадзя, у людзей было як мінімум некалькі дзён, каб пазнаёміцца, падрыхтаваць пытанні і гэтак далей. Наконт Маргарыты, я думаю, што гэта добра, што яна зараз на гэтай пасадзе, у тым ліку гэта працяг і яе працы ў моладзевым сектары, і гэта важна для моладзевага наступа, таму што ёсць, скажем так, свой чалавек малады, які прытрымліваецца нашых каштоўнасцяў, якая таксама разумее, куды весці моладзевы рух, што зараз самае актуальнае, да, якія патрэбы стаяць перед гэтым сектарам, і для нас гэта важна, і у тым ліку, як Маргарита гаварыла, гэта дасяг да дадатковых магчымасцяў і на міжнародным узроўні прасоўваць жаданні, праблемы моладзі на розных узроўнях. Маргарита, так вот, вы азначылі тыя тэмы і тыя такія пытанні, якімі хочаце займацца і будете займацца найперш, яны звязаныя з моладдзю, безумоўна. Але ці адчулі вы ўжо, вы прадстаўніца моладзі, і вы бачыце моладзевыя пытанні так, вось вы іх агучваеце, ёсць, скажем так, мягка, людзі больш з старэйшага пакалення, вы выказваеце сваё бачанне. Ці бачыце вы супраціў, ці лёгка даносіць моладзевае бачанне моладзевых праблемаў, ці там, скажем, умоўна кажучы, старэйшае пакаленне там кажа, што не, Марго, мы ўсё разумеем, но мы лічым, што трэба моладзевую праблему вырашаць вось так, а не так, як вы кажаце. То есть ці сутыкаліся вы ўжо з такім, і ці гатовыя да таго, што з гэтым можаце сутыкнуцца? Не, так, канечне, і вось таксама зроблю такую ремарочку про тое, што я даношу не сваё меркаванне наконт таго, які ёсць патрэбы ў моладзі, а я збіраю меркаванне менавіта ў моладзі, ў моладзевых арганізацый, ініцыятыў актывістаў і актывістак, пра тое, што ім дасяжна, што ім патрэбна, якія ў іх ёсць запыты да стейкхолдераў. Я вось гэтыя запыты ад моладзі перадаю у розныя бакі. А па-другое, так, калі мы камунікуем з рознымі палітычнымі актарамі, таксама у дэмакратычных сілах, мы сутыкаемся, не толькі я, але і многія прадстаўнікі моладзі сутыкаюцца з стаўленнем, якое мы азначаем як патэрналісцкае, і мы заўважаем, вось, напрыклад, такі найбольш свежы прыклад, гэта вось мы праводзілі сайд-івент на канферэнцыю «Новая Беларусь» з рэкамендацыямі моладзі менавіта да стейкхолдераў дэмакратычных сіл, як камунікаваць, як супрацоўнічаць з моладдзю. І той, які фідбэк мы атрымалі, быў, а вось у 80-е гады было так. Я там быў прадстаўніком моладзі 20 год таму. Я разумею, як моладзі трэба жыць, я разумею, якія ў моладзі запыты. Але гэтыя запыты мяняецца час, мяняецца абставіны, мяняецца моладзь. Таму ніхто, акрамя моладзі, акрамя менавіта маладых людзей, не можа гаварыць за маладых людзей. Згодная, Алана? Канешне. І заўсёды мы адкрыты да любых прапаноў. Мы адкрыты для любых ідэй, для парад ад людзей больш дасведчаных. Да? Мы нікога не спрабуем зневажыць, калі гаворым, што моладзь ведае лепш за іншых, што трэба моладзі. Але ўсё ж такі гаварыць за моладзь, як Маргарита сказала, можа толькі моладзь, таму што мы непасрэдна з гэтым сутыкаемся самі ў жыцці. Мы збіраем гэты фідбэк, таму парады, рэкамендацыі заўсёды адкрыты, але гаварыць, як і што нам рабіць, і спрабаваць, дзесьці можа нават перашкаджаць гэтай працы, дзесьці нават ставіць палкі ў кола. Мы лічым, што гэта неправільна, таму што ўсё ж такі гэта сфера, у якой мы будзем больш экспертныя, чым нашыя калегі і калежанкі. Слухайте, дзяўчаты, я з вами згодны ў гэтым пытанні, але я б хацеў пашырыць яго. Калі, скажем, я цалкам прымаю, што пытанне моладзі, яны можа быць лепш бачны самой моладзі і шляхі іх вырашэння, чым камусьці звонку, з іншай пазіцыі ўзроставай, гэтак далей. Але ёсць пытанні,
такія агульныя і вот моладзевы погляд на іх. Вот, напрыклад, пытанне вызвалення палітвязняў. Можем казаць про тое, что у моладзі свой погляд на гэтую праблему, ці тут от узроста пытання там как бы не залежыць. Гэта ўсё ж таки пытанне там светапогляду, бачання нейкіх палітычных, я не ведаю, пазіцый і гэтак далей. Алана. Мне здаецца, тут як бы адказ, напэўна, і я падтрымаю першую частку таго, што вы сказалі. Я выбачаюся. Я чаму вот так задаў гэта пытанне, таму што мне падаецца, што вот у моладзевага наступа, прычым ва ўсяго яго склада, пазіцыя па гэтым пытанні блізкая вось да вашай асабіста пазіцыі. І таму ўзнікае вот моладзевы наступ, вот дзе сабралася моладзь, і вот яны прытрымліваюцца вось такой пазіцыі. Значыць, моладзь мае, ну, то есть у тым ліку как бы і ўзрост мае значэнне, як глядзяць на гэтае пытанне. Я думаю, что просто моладзь на самой справе, яна больш праеўрапейская па поглядах, па адукацыі і па тых ведах, якая ёсць, і для моладзі важная каштоўнасць чалавечага жыцця. Таму што мы вельмі, ну, шмат, мы актывісты, все-таки актывісткі, да, калі гаварыць пра моладзевы наступ канкрэтна, да, мы і ведаем все гэтыя базовыя правы чалавека, і мы разумеем іх на сваёй, так сказаць, скуры, і мы пра гэта можам гаварыць і разумеем, што все ж таки вызваленне палітзняволеных зараз праз 4 гады гэта больш ужо пра гуманітарную місію і пра тое, што людзі паміраюць за кратамі, умовы пагаршаюцца, сітуацыя агулам не змяняецца, і все ж таки мы павінны аддзяляць гэтай палітычнай амбіцыі ад гуманітарнай місіі і спрабаваць вызваліць людзей, таму што все ж таки ёсць людзі, якія хочуць выйсці, ёсць сваякі, якія змагаюцца за іх вызвалення, і тут уже пытанне, уже ведаеце, в метадах, гэта уже пытанне іншае, але все ж таки мы як моладзь разумеем, што для нас важней каштоўнасць гэтага чалавечага жыцця, і для нас важней вызваліць гэтых людзей з турмы. Наконт агулам всей моладзі складана гаварыць за всю моладзь. Агулам, конечно, есть розныя погляды, есть розны бэкграунд, да, як бы ёсць абсалютна іншыя непраеўрапейскія погляды. І гэта таксама нармальна, да, для гэтых людзей. Але тут пытанне ў тым, што все ж таки маладыя людзі, мне здаецца, збольшага актыўныя яны прытрымліваюцца гэтай пазіцыі, таму што шмат хто з іх быў сам за кратах. Ну, таму што за кратамі знаходзіцца больш за траціна маладых людзей, наколькі мы ведаем. Шмат хто вызваліўся ўжо. Шмат хто мае ў сваіх сем'ях сяброў ці сябровак, знаёмых, і яны гэтыя все гісторыі чулі пра сябе, як бы праводзілі, і яны разумеюць, як і што, да, і наколькі важна гэтых людзей вызваліць з турмы, а не спрачацца наконт палітычны ціск, гэта трэба рабіць, да, і чакаць далей, пакуль мы зможам змесціць Лукашенка, да, ці мы спыняем рэпрэсіі і толькі тады вызваляем людзей, ці мы ўсё ж таки спрабуем, не гледзячы на тое, што мы працуем па трэку палітычнага ціску, паралельна вызваляць гэтых людзей, наколькі гэта магчыма. Таму тут пытанне, напэўна, я думаю, што шмат людзей і не толькі моладзі падтрымлівае гэтую пазіцыю, но гаварыць за всю моладзь мне тут складана. Ну так, безумоўна, за ўсю это ж любяць з савецкіх часоў говорыць увесь там народ і гэтак далей. Но я ўсё ж таки адмыслова зрабіў ўсё ж таки такое абмежаванне моладзевы наступ. Але Марго, я ўсё чакаў, калі вы пералічвалі тыя задачы, якія ставіце перад сабой на умоўна пасадзе прадстаўніцы па справах моладзі і студэнцтва, што у тым ліку пытанне і палітвязняў вы как бы прамовіце, таму што вот як слушна заўважыла Алана, вельмі шмат маладых людзей зараз не просто палітвязнямі прызнаныя, не толькі дакладней палітвязнямі прызнаныя, але і без такога прызнання знаходзяцца за кратамі і гэтак далей. Гэта ўсё ж таки от для вас будзе нейкім таксама тым накірункам, які вы будете агучваць, прапрацоўваць, ці там у вас ёсць нейкія абмежаванні, там, і як толькі там Марго, умоўна кажучы, там дзе-небудзь на сустрэчы са стэкхолдарамі, там што-нибудь палітвязні, тут і адразу хто-нибудь са старэйшага пакалення локцем так у бок, так, студэнты і моладзь, всё. Не, дзякую. Вельмі такое пільнае пытанне. У мяне тут, я стараюся зараз займаць такую больш акуратную пазіцыю, таму што я, па-першае, яшчэ не ўвайшла ў АПК, па-другое, ёсць Вольга Гарбунова, якая займаецца менавіта пытаннем палітвязняў у АПК, таму я вось так больш акуратна гэтую тэму зараз акрэсліваю, але на працягу апошніх 2 год мы ў радзе таксама займаліся пытаннем палітвязняў, менавіта маладых палізняволеных.
То бок мы распрацавалі рэзалюцыю, якая акрэслівала пытанні, якія датычацца менавіта маладых палітвязняў, іх праблем, якія ў іх зараз выклікі. І мы гэтым займаліся не толькі ў фармаце рады, але таксама і моладзь 90 прыступае за тое, каб падтрымліваць маладых палізняволеных і іншых палізняволеных таксама, але вось зараз такую спрабую не перайсці камусьці дарогу, таму пабачым, як гэта будзе выглядаць менавіта праз дзень. Пытанне ад нашага гледача да абедзвюх відаць вас пытанне вызвалення палітвязняў, дзе тая мяжа, якую дэм-сілы не маюць права перайсці? Алана. Я, напэўна, не маю права гаварыць ад усіх дэм-сіл, як і ад усёй моладзі. Я буду гаварыць сваё персанальнае меркаванне. Для меня гэтых чырвоных ліній іх вельмі мала, просто таму, што я разумею, што ёсць людзі, як я гаварыла, ёсць пытанне іх здароўя, іх жыцця, іх далейшага ўключэння ў беларускае грамадства. І калі мы гаворым пра гэта, калі ў гэтага чалавека ці ў яго сям'і ёсць жаданне вызваляць свайго блізкага, я, у тым ліку з партнёрамі, спрабую займацца адвакацыі і прапаноўваць розныя варыянты для вызвалення. Мы размаўляем з партнёрамі, конечно, мы не говорим просто вызваліце ўсіх. Да, вось нам трэба, каб выйшлі ўсіх. Мы гаворым пра канкрэтных персон, гаворым пра груп спецыялізаваных. Гэта, допустим, напрыклад, журналісты, напрыклад, да, праваабаронцы, праваабаронкі. Мы гаварым пра тое, канкрэтна, калі размаўляем з кожнай краінай, гаворым пра прапановы з нашага боку, што магчыма мінімальна спачатку зрабіць для таго, каб рэжым у тым ліку выйшаў на кантакт наконт гэтай прапановы, да, наконт канкрэтных людзей ці канкрэтнай групы. І гэта кожны раз абсалютна розныя прапановы, яны не пераходзяць, мне здаецца, нейкія межы, мы не прапаноўваем, допустим, партнёрам прызнаць Лукашенка легітымным прэзідэнтам. Таму што мы адразу акрэсліваем, што рэпрэсіі яны адбываюцца, яны будуць адбывацца хутчэй за ўсё і пакуль што не спыняюцца. Мы гаворым пра статыстыку, колькі гэтых людзей саджаюць і разумеем, што нам трэба аддзяліць гэту гуманітарную, як я гаварыла, місію ад палітычнай місіі, палітычнага ціска. І мы прапаноўваем ім не прызнаваць Лукашенка, але мы прапаноўваем пайсці на нейкія саступкі і абмяркоўваць гэта ў дыялозе, што для іх будзе прымальна для партнёраў заходніх і што для таго боку таксама будзе прымальна для абмена. І гэта заўсёды не пра тое, што мы павінны пагадзіцца на ўсё. Да? Рэжым скажа, што ён хоча зняць там санкцыі з Калі, зняць санкцыі з Белаві ці штосьці яшчэ, і тады все. Тады як бы ён выпусціць там, не ведаю, 10 палізняволеных, напрыклад. І мы такія, ладно, да, і партнёры, тады здымаем, да, і выпускаем 10 людзей. Так гэта не адбываецца, гэта заўсёды, узважваюцца розныя моманты, абмяркоўваюцца кожнай краінай асобна. І, конечно же, заходнія партнёры не гатовы прызнаць Лукашенку, ці не гатовы рабіць такія вялікія саступкі, нават на выпуск, там, не ведаю, 5, 10, 15, 50 палізняволеных. Гэта кожны кейс асобны. І тут, напэўна, для меня асабіста, калі мне запытаюць, Алана, ці пайшла бы ты там, села бы за стол перамоваў з Лукашэнкай, ці там з Рыжанковым, ці з Эйсман, ці з кімсьці іншым, калі гэта паўплывае на вызваленне палізняволеных, канешне, мне не складана наступіць на сваё эго, ці неяк себя ўціснуць і паразмаўляць з гэтымі людзьмі, паспрабаваць даведацца іх інтарэс і прапанаваць ім таксама некаторыя рэчы. Но я думаю, што пакуль што мы не можам і не гаварыць пра цалкам легітымізацыю Лукашэнкі, і не пераставаць ціснуць у тым ліку за тыя все злачынства, якія ён робіць, ён павінен адказваць. Тут хутчэй пытанне узважваць, разумець, які моманты мы можам прапанаваць, но я магу уверыць гледача ці гледачку, не ведаю, што ніякія такія звыш адэкватныя рэчы ніхто не прапановвае, таму што, па-першае, для захада гэта будзе гучаць вельмі дзіўна, па-другое, ніхто на гэта не пойдзе, таму хутчэй гэта пра размова ідзе пра маленькія саступкі эканамічныя і палітычныя у тым ліку. Марго, я разумею, что у кабінеце ёсць Гарбунова, якая вядзе гэтую тэму, яшчэ не узгоднена прызначэнне на гэту пасаду, выконваючы абавязкі, але тым не менш, твоя асабістая пазіцыя, просто як чалавека, як Марго Ворыхавай, ты згодна то есть ты стаіш на прыблізна на той же пазіцыі, што Алана, там плюс-мінус, то ці якое твоё бачанне гэтага пытання, як ты ставішся да яго? Я за вызваленне палітвязня любым чынам.
Таму што галоўная каштоўнасць гэта людзі. Але зараз, калі мы пачынаем сварыцца вельмі шмат наконт таго, як вызваляць палітвязняў, вызваляць ці не вызваляць, перамаўляцца ці не перамаўляцца. І гэта вельмі сенсітыўная тэма, і мы спрачаемся зноў наконт таго, чым патрэбна былі б займацца, над чым патрэбна былі б працаваць. А для таго, каб працаваць, нам не патрэбна вось гэтыя размовы публічныя. Нам патрэбна сесть і зрабіць. Як гэта зрабіць, гэта ўжо другое, іншае пытанне, але мне падаецца, мы спрабуем зноў зрабіць там, атрымаць нейкія палітычныя балы на тым, на чым гэта нельга проста рабіць. Но моя пазіцыя вызваляць, перамаўляцца, дасягаць. Я да чаго пытаўся гэта, вот уявім сабе, Алана сказала про сітуацыю, калі яна готовая наступіць на горла свайму эго і сесці за стол перамоваў. А вот з таго боку там умоўны які-небудзь там, ну я не ведаю хто там, ну не Воскресенскі, а які-небудзь там Петя Пятроўскі, які будзе дэлегаваны у якасці прадстаўніка ад моладзі лукашыскай на перамовы і кажуць, а нам мне трэба больш там как бы с высокым узроўнем чалавек. Вот прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінета. Ось ты готова сесці за стол перамоваў? Так, але мне ніхто не запрашае. Ну пакуль не, вот завтра прыходзіць запрашэнне. Воскресенскі. Ну так. Да. Воскресенскі зараз вот закончыцца эфир, мне напіша, ён мае мой контакт та самая і скажа, дай мне контакт Ворыхавай, я хочу ей написать и запросить за стол перамоваў. Давайте садиться, давайте размаўляць наконт таго, як вызваляць палітвязняў. Ну гэта так, для мяне гэта нават не пытанне. Алана, я ведаю, что ось буквально там колькі дзён таму, там тыдзень таму ты вярнулася з ЗША, дзе была не ў турыстычнай паездцы, на жаль, да, а ў працоўных паездках і ў тым ліку не адна, а ў якасць там у дэлегацыі і сустракаліся, там бралі ўдзел на розных там высокіх узроўнях, дзе, я так разумею, у тым ліку і пра ваше бачанне там вот этого пытання датычна палітвязняў абмяркоўвалася там со стэкхолдарамі амерыканскімі. Якія ўражанні, якія пазіцыі, ці было так, что вот сели за стол, умоўна кажучы, вось тут амерыканскі бок, тут беларускі, і з беларускага боку пачынаюцца абсолютное разноголосие. Один за гэта, а другі за гэта, а трэці я вообще не знаю. І вот як это выглядало? Так, гэта была паездка ў Амерыку, яна, ну тут трэба напэўна крэсліць, што яна была звязаная толькі з тэмай палізняволеных. Канкрэтна вось нашай дэлегацыі, у якой я была, мы сустракаліся па гэтай тэме, па тэме палізняволеных. Гэта і рэабілітацыя, гэта і дапамога палітвязням, гэта і вызваленне. З якой пазіцыі я туды ехала, таксама ехала моя калежанка Евгения Доўгая з ініцыятывы палітвязанка. Гэта пазіцыя, што мы павінны зараз гаварыць пра вызваленне і рабіць на гэтым упор, да, прыярытэт, таму што да, дапамога патрэбна, да, рэабілітацыя вельмі важна, і дапамога і сем'ям, і экс-палізняволеным, і палізняволеным, якія за кратамі. Але мы бачылі перад паездкай все гэтыя сігналы з боку Лукашенка, якія, як заўжды, перед выбарамі пачынаюць нарастаць. Да? Дыялог з Захадам, дыялог з США, мы готовы, мы хотим, праз Рыжанкова гэта гаварылася, сам Лукашенко гэта гаварыў, потым ён яшчэ анансаваў выхад людзей у крытычным стане з турам. І мы ехалі туды, ну і вызвалі людзей, 19 чалавек, мы ехалі туды з разуменнем, што зараз трэба скарыстацца гэтым акном магчымасцяў, плюс амністыя, якая запланавана, закон об амністыі, які запланаван дзейнічаць на 6 месяцаў, калі не памыляюсь. То бок у нас ёсць абмежаваны час, каб скарыстацца гэтым дыялогам, да, іх жаданнем, іх пасыланнем сігналаў. Мы гаварылі на сустрэчах з Евгением
пра тыя варыянты, якія у тым ліку ЗША можа прапанаваць рэжыму напрямкі ці праз пасярэднікаў, якія гэта могуць быць пасярэднікі, якія гэта могуць быць варыянты прапаноў. Да? Я не могу, канешне, большасць з гэтага агучваць, але мы падрыхтаваліся вельмі пільна. Мы пад кожную сустрэчу мы правярялі, хто гэтыя людзі, які ўзровень іх уплыву у арганізацыі, дзе яны працуюць. Гэта сустрэчы з Дзярждэпам США, і з Кангрэсам США, і з праваабарончым сектарам амерыканскім, у тым ліку дзякуючы арганізацыі Freedom House, і з балтиморскай арганізацыяй, якая займаецца міжнароднымі справамі і гэтак далей. І на ўсіх гэтых сустрэчах мы падладкоўваліся пад тых людзей, якія будуць, па той узровень рашэнняў, якія яны могуць прымаць, і куды яны гэты могуць пасыл перадаць. Мы распавядалі ім у тым ліку пра актуальную сітуацыю ў калоніях. Часта, канешне, як ты сказаў, калегі нашы, калежанкі не падтрымлівалі нашу рыторыку, тому что кожнага свая мэта гэтай паездкі была. Да? Мы ехалі, каб данесці пра тое, што зараз ёсць акно, у якое трэба ўпісацца, нам патрэбная дапамога амерыканскага боку. Калежанкі распавядалі пра рэпрэсіі, што вельмі важна таксама. Калежанкі распавядалі пра фінансаванне, якога не хапае. Прасілі канкрэтныя сумы грашэй, якія неабходны для рэабілітацыі, дапамогі палітвязням. Распавядалі пра тую працу, якую яны робяць. У нас была іншая проста мэта гэтай паездкі. Таму, напэўна, адзінай пазіцыі за сталом з боку дысідэнт бай, краіна для жыцця, весны, палітзэкмі і палітвязанкі, яно проста не магло быць, таму што у кожнага была, мне здаецца, з таго, што я бачу па спічам, розная мэта гэтай паездкі. Мы сабралі меркаванне сваякоў палізняволеных і экс-палізняволеных, перадалі ім таксама амерыканцам у выглядзе лістоў по кожнаму кейсу ад сваякоў палізняволеных, пра іх яны расказваюць пра сваіх блізкіх, стан і просяць дапамогі. Таксама прапаноўваюць свае варыянты, як яны гэта бачаць, гэты дыялог. Таксама паказвалі відэа ад экс-палізняволеных і ад родных, там, дзе яны кожны таксама разумеюць сілу амерыканскай дэмакратыі, дыпламаты, тому што гэтыя людзі ў 23 году вызвалілі палізняволеных у тым ліку з Нікарагуа. Гэта адзін з самых апошніх выпадкаў, і мы сустракаліся у тым ліку з чалавекам, які ўдзельнічаў у гэтым працэсе, які каардынуе групу па адвольным затрыманням. І на самой справе я думаю, што гэта былі карысныя сустрэчы. Гэта, канешне же, не такія сустрэчы глыбінныя, там, дзе можна доўга падтрымліваць кантакт і паглыбляцца ў тэму і дыскутаваць. Гэта хутчэй пра агляд сітуацыі, пра перадачу просьб, пра перадачу месаджаў ад людзей, які зараз займаюцца гэтай тэмай, ці як сваякі экс-палізняволеныя, якіх кранула гэтая тэма. Гэта кантакты, якімі мы далей карыстаемся для адвакацыі гэтага пытання. То бок гэта, па сутнасці, першы крок. Першы крок для данесення пазіцыі, якая ёсць, нам было важна данесці, што у нас ёсць сярод палізняволеных, экс-палізняволеных, сваякоў, іншая пазіцыя. І вельмі важна было данесці, што 19 вызваленых людзей гэта не канец працэсу, як шмат хто даносіць у тым ліку з дэмакратычнага руху, што вось Лукашенко всіх падмануў, выпусціў 19 людзей, адзін Рыгор Кастусёў з гуманітарнага спісу, і все. І больш працэс не ідзе. У мяне ёсць дакладнае разуменне і інфармацыя, што працэс ідзе. Мы ведаем, што ў многіх калоніях, я зараз не буду называць нумары, але прыходзяць з прапановамі і памілавання, прызнання віны, ад'ездаў з усёй сям'ёй з Беларусі назаўсёды і гэтак далей. І людзі пагаджаюцца масава. І што нас чакае далей? Я думаю, што нас чакае у тым ліку, не буду загадваць, у гэтым месяцы, у наступным ці ў кастрычніку, вызваленне людзей, якое будзе у тым ліку больш за 19 чалавек, просто таму, што гэты працэс, ён не спыняўся пасля 19 людзей. І мы ведаем, што да людзей з гуманітарнага спісу таксама прыходзілі і прапаноўвалі ім выйсці. Но для кожнага гэта выбар. Гатовы яны пайсці на гэтую подпіс, я не ведаю, напісанне, прызнанне віны, гэта ці не гатовыя. І мы не гаворым, што гэта класна, круто, што такое адбываецца. Да, таму што людзей, па сутнасці, ім дазваляюць гэта зрабіць, вызваліцца толькі праз вось гэта прызнанне пакаяння. Гэта неправільна, але я думаю, што гэта важна, што такая магчымасць ёсць і што ёсць людзі, якім важна і па здароўю, і па маральнаму стану ёсць карыстацца. І мы гэта данасілі все партнёрам і прасілі нас падтрымаць, і далей камунікуем з імі па гэтаму трэку і працуем. На жаль, гэта
вельмі доўгі складаны працэс. А ёсць, Алана, выбачаюся тут, ці ёсць нейкія ну, как бы разуменне таго, што падштурхоўвае рэжым да вось гэтых крокаў? Гэта некая там, ну я не ведаю, там кантактаванне, нейкае ўсё ж таки пагадненне з нейкімі заходнімі партнёрамі, ці вот ці што гэта? Я могу выказаць сваю думку. Напэўна, мне здаецца, што ну, адзін з варыянтаў, Лукашенко вельмі хоча аднавіць гэты кантакт, у тым ліку, каб мець, як заўжды да другое крэсла для перасаджвання. Расія гэта яго партнёр асноўны, сталы, але я бачу і тое, што чытаю ад аналітыкаў і аналітыкінь, тое, што ўсё ж таки Путін спрабуе у бліжэйшыя паўгады ці больш уключіць ўсё ж таки Лукашенко ў гэты ваенны працэс. І ён вельмі гэтага не хоча. І гэта маё меркаванне, што гэта тым ліку страхоўка для того, каб аднавіць кантакты з Захадам і з Амерыкай і паказаць сваю, не ведаю, добразычлівасць, што вось ён вызваляе людзей і ён сігналізуе ім, што ён готов далей пра гэта абмяркоўваць, то бок гэта такой сігнал маленькі, далей, магчыма, будзе сігнал пабольш. Для того, каб яны зразумелі і пачалі даваць паблажкі. Мы ж ведаем, да, наконт украінскага абмена, які адбываўся, калі нават вызвалілі чалавека, які зрабіў быццам бы гэты тэракт у Мачулішчах. І мои партнёры часта гавораць на сустрэчах, што гэта не паказчык, таму што гэта руска-украінскі обмен, да, Беларусь там як бы не фігуравала. Але ў адказ у меня есть як бы, ну, мне здаецца, важкі аргумент, што Беларусь не могла там не фігураваць, калі мы бачым наступствы гэтага абмену, акрамя вызвалення людзей з беларускай турмы, то бок усё роўна праз Лукашэнку гэтай перамовы праходзілі, Путін яму ставіў нейкія мовы, ці прасіў, неважна, будзем як заўгодна называць. І по факту потым ва Ўкраіне размарожваюцца рахункі, актывы, размарожваецца маёмасць дачернай кампаніі Беларуснафты, Сервіс Ойл, калі я не памыляюся. І гэта 236 мільёнаў доляраў размарожаныя, і цяпер як бы, ну, беларускі бок па сутнасці можа карыстацца далей і займацца сваім бурэннем этих свідравін, да. І тут пытанне ў тым, што калі беларускі бок не ўдзельнічаў, чаму тады дачерняя кампанія Беларуснафты і маёмасць была разблакавана, да? Чаму не іншыя нейкія саступкі для расійскага боку, калі беларускі бок ніяк у гэтым не ўдзельнічаў. Таму я все ж таки лічу, што мы недаацэньваем магчымасці ў тым ліку гэтых перамоў і што можа быць, да, праз перамовы, і там ліку не карыстаемся магчымасці, можа быць, параіцца з нашымі калегамі, калежанкамі з Расіі, якія змаглі гэта зрабіць, якія рабілі гэта на працягу таксама эннай колькасці месяцаў, і іх досвед пераняць. Ну, таксама гэта важны момант, якім трэба карыстацца, якім у тым ліку я і мае калегі, калежанкі карыстаемся. Але все ж таки, напэўна, сітуацыя такава, што як бы магчымасці ёсць, але мы не зусім чамусьці хочам у іх впісвацца масава. Я говорю, як дым-рух, як нейкая адзіная сіла. Як ты сказаў, все ж таки розныя пазіцыі перашкаджаюць працаваць у адным накірунку, да, нават калі ва ўсіх мэты спынення рэпрэсіі, вызвалення людзей. Тут да абедзвюх можа быць будзе пытанне, таму што нашыя гледачы выказваюць сумнеў, там пачынаючы з таго, з чаго вы ўзялі, што хтосьці там рэжым, там Лукашенко, там ці ўвогуле рэжым будзе перамаўляцца з дэмакратычнымі сіламі. Па-другое, ён вас падманіць як заўсёды, гэта другое пытанне. То есть, ну вот вы бачыце магчымасць, што менавіта вот дэмрух, дэмсілы, там прадстаўнікі дэмакратычных сілаў змогуць нейкім чынам далучыцца да нейкага там перамоўнага працэсу. А я думаю, што тут роля дэмсілаў не ў тым, каб сядзець за сталом з Лукашэнкай ці з, не ведаю, з Рыжанковым і его паплечнікамі і перамаўляць. Роля дэмсілаў данесці нашым партнёрам, то бок роля дэмсілаў гэта адвакацыя, а пастаянная адвакацыя па пытанню вызвалення палізняволеных. Прапанова розных варыянтаў, якія можа быць прадастаўленне інфармацыі, якую мы павінны аналізаваць і нашим партнёрам як бы класці, каб яны маглі далей уже скарыстацца гэтай інфармацыі, абмеркаваць у сваіх колах і зразумець, што з гэтага яны могуць далей уже перадаваць на вышэйшы ўзровень. Роля дэмсілаў все ж таки у адвакацыі і ў пасярэдніцтве. Я не думаю, што Лукашенко сядзе, я калі говорю про себе за столом, я говорю, што я готова, да, калі там хтосьці чуе, да, можа звяртацца да мяне, я не супраць абсалютна, але ну, хутчэй за ўсё гэтага не будзе. Але адначасова гэта важная роля наша.
каб займацца пастаяннай адвакацыяй. Тое, што нас зараз не было ў абмене расійскам, я лічу што гэта наша недапрацоўка. Дэмруха агулам. Я зараз не говорю там конкретно там Франака Вечоркі ці там не ведаю кагосьці іншага там Паўла Латушка. Я говорю про нас як нейкую супольнасць, што мы все ж таки не данеслі партнёрам, што гэта для нас прыярытэт вызвалення палітвязняў, што мы готовы на невялікія саступкі для вызвалення колькасці людзей, што мы готовы ў гэтым працаваць на кірунку пастаянна ідзе ўпсці, што ну то бок для партнёраў гэта не прыярытэт, а расійскія палізняволеныя былі прыярытэт, тому што для нас гэта не прыярытэт, яны гэта бачуць. Ну гэта маё меркаванне асабіста. А другой момант гэта тое, што я ведаю кулуарна, ну не кулуарна мы бачым гэта па СМІ, што Лукашенко гаворыць, да, як ён дае сігналы для Захаду і да ЗША, у тым ліку перед выбарамі, для якога гэта вельмі важна. Не кулуарна, я таксама ведаю, што рэжым выходзіў на сувязь з рознымі людзьмі і спрабуе праз неафіцыйных, так сказаць, твараў, персон дэмакратычнага руху таксама выйсці на заходніх партнёраў і прапановвае дыялог наконт вызвалення палітвязняў. То бок жаданне ёсць, пытанне, як мы гэтым жаданнем скарыстаемся і ці не будзем перашкаджаць гэтаму працэсу, калі мы гаворым, што гэта все прафанацыя, Егоров там звар'яцеў, там легітымізуе Лукашэнку і гэтак далей. Якія месседжы мы будзем пасылаць і што мы будзем гаварыць нашым, у тым ліку, заходнім партнёрам США. Маргарита, з гэтай нагоды да вас пытанне будзе такое. Вот вы, в прынцыпе, на таких же самых пазіцыях стаіце, як і Марго, як і вот ваши калегі з моладзевага наступа. Але я чую ад палітыкаў, ад того ж самага Егорова узгаданага, што лідары Дэмсіл, і гэта і офіс, і аб'яднаны пераходны кабінет павінны троху змяніць рыторыку. Не казаць так: рэжым, ты мусіш вызваліць вось усіх альбо нікога, і вот ты павінен першы, а вот все ж таки ісці на змяніць на тое, што мы там гатоўнасць там змагацца, выкупаць там ці чаго як хочаш назаві, хоць аднаго, хоць два, хоць тры часткамі, по любым выглядзе, у любым варыянце. Вот як бачыцца табе і ў офісе, і ў аб'яднаным пераходным кабінеце здольныя іншыя вось людзі на такі крок, на змяненне рыторыкі дзеля вызвалення, дзеля вось усяго того, пра што мы зараз гаворым? Такое ёсць пытанне ў адказ. Аж адкуль была ўзята гэтая пасыл пра тое, што Дэмсілы заўсёды толькі гаварылі пра тое, што мы вызваляюць ці ўсіх, ці нікога. Мы ніколі пра гэта не казалі. І вось таксама на кожнай сустрэчы Святланы ці іншых прадстаўнікоў дэмакратычных сіл, будь то там не ведаю КР, АПК і іншыя прадстаўнікі, заўсёды, ну, окей, я буду адказваць Святлану, яна заўсёды прамаўляла на ўсіх сваіх сустрэчах пра тое, што нам палітвязні важна, што нам важна вызваляць людзей. Што наша асноўная патрэба, адна з асноўных патрэб, гэта вызваленне палітвязняў. І мы заўсёды шукалі вось гэтыя каналы. Паспяхова ці непаспяхова, гэта ўжо іншае пытанне, але такія таксама спробы былі з нашага боку. Там і Франак таксама у інтэрв'ю гаварыў пра тое, што ён там званіў камусьці з рэжыму. І таксама былі вось людзі, якія у тым ліку служылі працавалі на розных пасадах у рэжымных структурах і маглі карыстацца гэтымі каналамі. Я не ведаю, карысталіся ці не, таму што гэта таксама не тая інфармацыя, якую мы будзем выносіць у паблік, таму што такія працэсы яны не робяцца публічна. Яны не будуць, гэта не будзе выглядаць як там, не ведаю, хтось з прадстаўнікоў прыйдзе на інтэрв'ю і будзе расказваць пра то, як распавядаць пра то, як яны з гэтым працуюць, як яны там, з кім яны сустракаюцца, з кім яны ведуць перамовы. Гэта ніколі не будзе публічнай інфармацыяй. Так жа рабілі у расійскія актывісты, якія нікому не казалі пра тое, што яны хадзілі на гэтыя перамовы ці там даговарваліся з кімсьці пра гэтае вызваленне, але такія перамовы веліся, проста яны былі не публічныя. Таму асуджаць я таксама не бяруся, таму што я не ведаю пра ўсе вось гэтыя працэсы, якія вядуцца ці не вядуцца, таму што у мяне гэтых кантактаў няма. Я спадзяюся, што ў когось яны ёсць і што пасля вось гэтага кейса з расійскімі палізняволенымі мы ўбачым нейкую актывізацыю гэтага працэсу таксама з боку Дэмсіл, хаця б знутры. Алана, ёсць спадзевы на тое, што актывізацыя сапраўды будзе, што Дэмсілы змогуць дамовіцца па вось хаця б гэтым пытанні і будуць агулам несці адзін месседж з адной пазіцыяй, выходзіць на там усе перамовы, на ўсе размовы, на ўсе сустрэчы, хаця б па гэтым пытанні.
Я думаю, для таго, каб гэтая пазіцыя ўвогуле існавала, ну, і яна не закранала чысці там струны душы, да, і каб гэта не выклікала шмат эмоцый, трэба все ж таки сесці за гэты стол, ну, як бы перамову ўнутры дэмакратычнага руху і паразмаўляць, вось як вы самі запытвалі, выбачаюсь, пра чырвоныя лініі, да. Я думаю, што як Координацыйная рада у тым ліку можа быць гэтай пляцоўкай, тому што зараз распрацоўваецца камісія па палізняволеных, і ў тым ліку Координацыйная рада можа быць той пляцоўкай, якая арганізуе гэты вось, я не ведаю, стол, называць можна па-рознаму, абмеркаванне для того, каб выпрацаваць нейкую адзіную стратэгію, яна можа быць не будзе там ідэальнай, да, яна можа быць не будзе улічваць там інтарэсы ўсіх, але все ж таки яна будзе накіравана канкрэтна на вызваленне, не толькі на рэабілітацыю, не толькі на дапамогу, да, і мы абазначым вот все гэтыя лініі, якія там не можам пераходзіць на нейкіх публічных сустрэчах. Конечно, ёсць ёсць сумневы, ці будуць гэтыя дамоўленасці далей як бы утрымлівацца, да, ці будуць людзі далей гаварыць гэты менавіта месседж. Я не магу гэта адсачыць. Ну, пакуль я на сустрэчах, я магу гэта адсачыць. Калі мяне няма, конечно, я не магу гэта адсачыць. Але, ну, зараз все было гучна на канферэнцыі, все было бачна па абменах, якія адбываліся. Зараз ёсць гэта магчымасць займацца гэтым трэкам яшчэ інтэнсіўней, да, і не толькі там асацыяцыя палізняволеных, там палітзэкмі ці асобныя іншыя арганізацыі, асобныя людзі, якія персанальна таксама ходзяць і сярод палітычных аналітыкаў і на сустрэчы гэта агучвае. Зараз ёсць легальная магчымасць, і пасыл был дан. Тут уже пытанне, як дэмакратычныя сілы таксама адкажуць і будуць гатовы на кааперацыю. Я не могу сказаць, што я 100% упэўнена, але я думаю, што в прынцыпе гэта магчыма, у тым ліку праз Координацыйную раду. Як далей будзе, ну паглядзім, мне складана прадказаць. Марго, гэта магчыма? Надзея заўсёды ёсць. Но неяк так неупэўнена неяк так, з сумневамі адказаў. Так, таму што ёсць вось гэтая роля перамоваў, і хто нас запросіць за гэты стол перамоваў, ці запросіць нас увогуле, якая наша роля ў гэтым, мне таксама вось зараз не до конца гэта разумею, але паглядзім, як гэта будзе развівацца. Ну, прынамсі, вот пра тыя перамовы, пра якія Алана сказала, унутры дэмакратычных сілаў. Унутры, так. Атрымаецца? Конечно. Ну, паглядзім. Ну, прынамсі, дарэчы, вось как бы твой адказ на вот гэта з майго боку закід, які быў, піша глядач пад нікам Максім. Дарэчы, сапраўды неяк усе забыліся, што дэмсілы заўсёды кажуць пра вызваленне палітвязняў, а тут нехта вылез, нешта сказаў, і ўсе кінуліся вінаваціць офіс у тым, што яны не працуюць у гэтым накірунку. Сапраўды, працуюць, можа быць, камусьці хацелася б, каб вот працавалі не так, а гэтак, не вось тое казалі, а вот так казалі. Ну, але ўсім не дагодзіш, все ёсць бачанне, не жаль, не ўсё не заўсёды атрымліваецца, але вось пазіцыя, прынамсі, па гэтым пытанні у нашых, як мінімум, экспертак вот такое, а як мы бачым, не толькі ў іх, але і шмат у каго таксама. Ну што ж, будзем працаваць далей. Дзякуй вялікім. Алана Гібрыварыам, Маргарыта Ворыхава былі з намі ў эфіры. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся, рабіце свае высновы, ну і не бойцеся выказвацца. Все ж таки у спрэчках неяк вось і знаходзіцца шлях да вырашэння праблемаў і пытанняў. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Да сустрэчы, дзякуй, жыве. Да сустрэчы.